Пакінулі ўсё і пайшлі за ім. Манаства на Беларусі. Пахвалёны Jesús Христос, вітаем вас, шановні наші радыёслухачы і ютуб-гледачы. І традыцыйна апошні чацвер месяца разглядаем скарбы касцёла беларускага, менавіта манаства на Беларусі. І ведаеце, сёння, калі вось рыхтавалася да сённяшняй перадачы, так вельмі моцна мне стаў такі ўспамін з дзяцінства, як таком падлеткавым узросце зачытвалася такой цудоўнай кніжкай «Нищий з Гранады». І сёння вось мы будзем размаўляць, калі хтосьці не чытаў, то раю. А чаму ўсё не даведаецеся, вось будзем размаўляць менавіта пра галоўныя героі гэтых падзей і плёны яго жыцця, як з навяртання, яго асабістага навяртання нарадзілася цэлая манаская сям'я. А менавіта ў нас у гасцях брат Эмануэль Юран, баніфратар. Хвала Христу. Хвала навеки, вітаю сэрдачна, дзякуй. Ось так, белаваты ў нас у студыі. Так. Можа, пачнем ўсё ж такі з назвы, бо як сёння аказалася, для мяне, напрыклад, было адкрыццё, што баніфраты гэта такое больш мянушка такая ў двух косях, так, што гэта не зусім правільная назва, што ёсць такая афіцыйная назва, якая яна і чаму вас называюць баніфратамі? Баніфраты гэта афіцыйная назва, толькі яна афіцыйная для Польшчы, так, і адпаведна баніфратары прыйшлі на Беларусь з Польшчы, таму таксама у нас прынялася гэтая такая назва нашага ордэну. Увогуле афіцыйная назва на лацінскай мове гучыць шпітальны ордэн святога Яна Божага у перакладзе, калі сказаць. Яна ўзялася з таго, што наш ордэн выводзіцца з такой харызматычнай місіі Яна Божага, такого жабрака з Гранады, правда, который вельмі глыбока перажыў такое ўнутранае сваё вяртанне, унутраную повязь з Богам, што чыненне міласэрнасці для бліжняга стала для яго такім пэўным сэнсе мэтаю жыцця. І праз гэта ён бачыў Хрыста ў гэтых хворых і у бедных. І гэта яго было такім служэннем Хрысту, служачы найбольш патрабуючым, як бы цяпер мы сказалі, асобам з маргінальных нейкіх такіх асяроддзяў жыцця вялікага горада, якім было тады ў 16 стагоддзі Гранада. Ну, можа, так, усё ж такі, баніфратары, што гэта слова значыць? Бо я ўсё ніяк не магу разабрацца. Я так шукала, нават шукала якісь цяпер тлумачэнні, што гэта, ад чаго паходзіць. Гэта назва прыйшла ў польскую мову з італьянскай, да нас з польскай, да польскай з італьянскай. Фата бене фрателлі абазначае браты, чыніце дабро. І калі з Італіі прыйшлі першыя баніфратары ў Кракаў, у Польшчу, ну, яны таксама так звярталіся. Гэта такі, бо даўней баніфратары здабывалі бы сродкі для сваёй дзейнасці з міласціны, правда, ходзячы дзе-то там па цэнтральных вуліцах гарадоў і заклікаючы, таксама, як гэта рабіў Ян Божы. Фата бене фрателлі, браты, чыніце дабро, чыніце сабе дабро, правда? Гэта так дакладна Ян Божы, у яго было вельмі гэта так падкрэсліў у збіраючы міласціну, што аддаючы тое, што ў нас як бы залішняе ў матэрыяльным плане, дзелячыся з гэтым, мы перадусім дапамагаем самім сабе, бо мы сабе так збіраем, можна сказаць, скарбы на неба, правда. Мы як бы уключаемся ў гэтую міласэрнае служэнне бліжняму і прыпадобніваемся так, становімся падобнымі да нашага Бога міласэрнага. Можа, мы яшчэ раз давайце вернемся, ўсё ж такі цікава вось да гэтага моманту, вось навяртання самого гэта жыцця Яна Божага, як нарадзілася. Мне было такое адчуванне, што вось менавіта цяпер аналізуеш, вось ужо шмат год прайшло ад моманту знаёмства з гэтым святым, то ўсё ж такі гэты момант навяртання, гэта быў такі вельмі важны момант для вашага жыцця, вось цяпер сёння, бо сёння гэта прыносіць плёд. Давайце яшчэ крыху паразмаўляем пра біяграфію, можа, крыху такія рысы менавіта заснавальніка. Сказаць, што такое было навяртанне, ну, Ян Божы, думаю, што не быў атэістам увогуле ніколі, толькі вёў такое больш, быў чалавекам пабожным, можна сказаць, правда, бо навярнуўся, ідучы на аказанні
святого Яна з Авілі, правда, Яна Авільскага. То значыць, што ён удзельнічаў у рэлігійным жыцці, правда, і можна сказаць, што быў такім сярэднім звычайным католікам, правда. А навяртанне, можна сказаць, для мяне гэта такое асабістае, таксама думаў пра гэта і разважаў, бо гэта фактычна гэта яго гэты адказ на міласэрны заклік Господа Бога, гэта, ну, можна сказаць, нараджэнне нашай манаскай супольнасці, нашай сям'і святого Яна Божага. Цяпер, зрэшты, уже больш так шырока мы разумеем наш ордэн, нашу паслугу. Гэта сям'я святого Яна Божага, которую стараемся таксама уключыць у гэтую сям'ю, гэтае разуменне, дзяленне харызмату Яна Божага не толькі паміж кансакраваных асобаў, паміж намі братамі, але таксама і паміж свецкімі людзьмі, которые з намі супрацоўнічаюць, і у пэўным сэнсе таксама з хворымі, бо хворы таксама чалавек вельмі важны для нас. Нельга так зверху глядзець на хворага, толькі так па-партнёрску, правда. Мы таксама для нас залежыць на тым, каб годнасць хворай асобы была ушанавана. І брат Эммануэль з працы адразу важна. Думкі раз'язджаюцца. Раз'ехалася менш. Добра, то я памагу з'ехацца. Брат Эммануэль, такое пытанне. Вось глядзіце, калі Ян Божы заснаваў гэту манаскую сям'ю, так ён меў якуюсь мэту. І вось гэта вельмі цікава, як бы у некалькіх словах пра харызмат, так? Дзеля чаго павінна была паўстаць такая сям'я братоў бенефратраў у касцёле каталіцкім, і якая місія яго ў сённяшнім свеце? Ну, гаворачы коротка, каб не запойсці зноў далёка, скажу, што такая была воля Божая, правда? Ты як прабівачку. Але калі так дакладней глядзець, больш глыбока аналізаваць гэтую сітуацыю, но Ян Божы, напэўна, шукаў, праз усё сваё жыццё шукаў свайго месца. Ён меў ужо каля 40 гадоў, калі адбылося гэта так называемае навяртанне яго, але потым вядома, што ён навяртаўся кожны дзень, і да гэтага навяртаўся, і мы все навяртаемся аж да смерці. І гэта такі выбух яго жыцця, такая бомба міласэрнасці, которая акурат эксплозія, которая адбылася падчас казання Яна Авільскага, яна дала такую несамавітую, велізарную энергію, правда, у яго жыцці. Я думаю, што папросту ён адкрыўся на ласку Божую. Часам у нас таксама бывае, што мы чытаем той самы фрагмент Евангелія, мы ходзім у касцёл, мы слухаем Слова Божае, мы бачым гэтых людзей патрабуючых, і неяк так жывем, нейкую маем такую заслону на вачах, што такое жыццё, прызвычайваемся. А ён так адкрыў сваё сэрца на гэта слова, на голас Божы, што ён ужо не мог унутрана устрымацца ад таго, каб не дзяліцца з пазнанай ласкай міласэрнасці з іншымі людзьмі, правда. Як я ўжо сказаў, гэта ўзаемнае абдароўванне. Не так, што хворыя, удзячныя, што ён такі міласэрны, але таксама гэта вялікая ласка быць міласэрным для іншых, бо тады мы становімся бліжэйшымі да Бога, мы становімся як наш міласэрны Айцец, падобнымі да яго. То бок, ваша асноўная місія – гэта служэнне хворым, так? Служэнне хворым, бедным. Гэта шырока зразумеў. Увогуле, hospitalities з лацінскай мовы, яго можна таксама перакласці і як шпітальніцтвая справа, таксама і як гасціннасць, правда. У такім больш шырокім разуменні гэта дапамога для бяздомных, напрыклад, нейкія прытулкі, гэта і сталоўкі для бяздомных, нейкіх бедных людзей. Нашы браты займаюцца такімі справамі. Гэта нейкая дапамога, напрыклад, самотным людзям, шырока зразумелае зрабіць месца, дом для чалавека, которому ў гэтым свеце як бы няма дома. Быць гасціннымі для тых,
хто не мае месца на гэтай зямлі для сябе, правда? Тыя, которые выключаныя з супольнасці. Брат Эмануэль, вось сёння зацікавілася, калі так рыхтавалася, то знайшла ваш, ну, скажем, лагатып, ваш сімволіку вашай ордэну і манаскай сям'і. І вось хацела паказаць яе нашым радыёслухачам. Вось можна паглядзець, я вам так адкрыю. Раскрыйце, каласкі, што яна значыць, бо гэта вельмі цікавая сімволіка. Я думаю, што варта там падзяліцца. Чаму менавіта так яна выглядаеце? Ну, як бачна, тут плод граната. Гранат узяты, думаю, перадусім таму, што гэта таксама герб горада Гранада. Гэта сугучна, правда, па-гішпанску, это ўвогуле аднолькава гучыць і пішацца. І герб Гранады таксама выглядае дакладна, толькі без крыжа. Таксама гэта такі плод граната, які трэснуў. І бачым, што ён як бы раскрыты і шмат зярняткаў. Гэта такі сімвал даваць сябе, быць адкрытым на дапамогу, як бы абдароўваць іншых сваім унутры, што ёсць унутры нас, правда. Быць міласэрным, адкрывацца на іншых. Крыж, ну, то, вядома, крыж Хрыста. Таксама Ян Божы быў меў вялікае глыбокае такое набажэнства да мукі Хрыстовай. Таксама чарнеў карону. Ён быў адзін з такіх немногіх святых, который мае атрыбут цярновую карону, правда. Ёсць такое паданне, што падчас малітвы ён быў укаранаваны цярновай каронай, бо дапамагаў людзям пакутуючых і сам, вядома, вельмі шмат выцерпеў у сваім жыцці. І зорка гэта такі сімвал як бы імкнення да вышыні, да вышэйшых ідэалаў. Ну і там подпіс назва нашага на этой стужцы, назва нашага ордэна. Так, мне здаецца, што не было абвешчана гэты момант, у якім стагоддзі кангрэгацыя заіснавала? Кангрэгацыя заснавалася ўжо пасля смерці святого Яна Божага. Ян Божы памёр у 1550 годзе. Ну, то есть вельмі так адрозніваюцца гэтыя даты, таму што былі розныя такія, найперш заснавалі кангрэгацыю на правах біскупів, потым на правах папскіх, потым знову іспанскую кангрэгацыю, падзяліліся на две кангрэгацыі ў Іспаніі ордэн. Вельмі запутна, можна сказаць, што ў другой палове 16 стагоддзя першыя паслядоўнікі Яна Божага заснавалі ордэн, который потым больш-менш 1572 годзе, гэта, можна сказаць, першая як бы була папская, которая зацвердзіла кангрэгацыю, которая потым падзялілася, потым знову аб'ядналася, але для прасцейшага ўспрымання. Другая палова 16 стагоддзя. Я думаю, што ў Беларусі, так адважу сказаць, што гэта адзіны такі мужчынскі кляштар, мужчынская кангрэгацыя, там, дзе большая колькасць братоў. Так, бо у вас амаль не майцаў. Гэта вельмі рэдка, калі такое здараецца. Я так сабе вычытала, што можа быць, але з дазволу і вельмі рэдка. То бок асноўная ваша місія гэта ўсё ж такі братэрства. Не маеце святарскіх пасведчанняў, правильно? Около 10% братоў прымаюць святарскае пасвячэнне, і толькі не з мэтаю праводзіць нейкае такое шырокае душпастырства ці парафіі, а для ўласных мэтаў у шпіталях працаваць, у нейкіх асяродках, дамах апекі. Такая галоўная наша функцыя у нашых святароў. Тут у Беларусі, можна сказаць, но мы яшчэ так на 100% мы ёсць, у нас няма, правда? Потому что у нас такая пробная супольнасць, і я думаю, што у будучым годзе канчаткова вырашыцца наш статус у Беларусі, і трох братоў, которые цяпер у Беларусі, яны ўсе браты без святарскіх пасвячэнняў. Такая традыцыя. Ян Божы таксама не быў святаром. Гэта традыцыя вядзецца ад пачатку нашага
Зусім Ян Божы нават не быў братам законным, правда. Не паспеў. Ён Заснавалі пасля яго смерці. Ён нават не складываў такіх. Вядома, ён меў найважнейшыя шлюбы ў сваім сэрцы. Ён прысвяціў сябе унутрана Богу, правда, але не зрабіў гэта ў такі спосаб фармальны, зацверджаны усімі гэтымі дакументамі, паперкамі і так далее, але рабіў напэўна, меў гэтыя шлюбы глыбока ў сэрцы і жыў паводле іх, а гэта найважнейшае ў жыцці законным. І вось о шлюбах, так, што і тут вы таксама нестандартныя, правда? Вы стандартна складаюцца 3 шлюба паслухмянасці, убоства і чыстасці, а вы плюс 1 яшчэ взяли, все вам мала. Які гэта адзін? Мы хацім быць вельмі арыгінальны. Яшчэ шлюб шпітальніцтва можна так перакласці на беларускую мову, думаю. Ну, гэта, власне, шлюб, который абазначае, што будзем служыць Хрысту ў хворых і церпячых, у бедных, ва ўбогіх. І в суме гэта як бы шлюб, который характарызуе галоўную рысу нашай харызмы. У гэтым годзе так ужо крыху закранулі мы гэтую тэму, так вяртанне ў Беларусь, да гэтага моманту вяртання ёсць яшчэ вельмі багатая гісторыя тут, на нашых землях до, правда? То вось давайте яшчэ раз вернемся ў мінулае тут жыццё баніфратраў у Беларусі і як гэта адбывалася, і чаму вырашылі ўсё ж такі паспрабаваць вярнуцца там, дзе ўжо працавалі. Ну, гісторыя вядзецца дзе-то пачынаючы, можна сказаць, калі з віленскага канвенту браць, ну то гэта будзе недзе палова 17 стагоддзя, як браты прыйшлі сюда на тэране, можна сказаць, Вялікае княства літоўскае тады, так. У Мінск прыйшлі недзе ў 1709, недзе так годзе, калі добра памятаю. І, вядома, тады была Рэч Паспалітая, адна дзяржава, і ордэн таксама развіваўся. На гэтай землі быў запрашаны праз мецэнатаў, галоўным чынам праз магнатаў, праз біскупаў, которые стваралі такія шпіталі. На Беларусі існавалі ў Мінску, у высокалітоўская тады называлася гэта, у Гродна і ў Новагрудку. Ну, як я сказаў, у Вільні, можна сказаць, таксама да нашага рэгіёна адносіцца, і ў Ракаве быў вельмі коротка невялікі канвент наш. Нічога сабе. І тады, вядома, гэта называлася шпіталь, але это зусім не было так, не выглядала так, як цяперашні шпіталь на некалькі там соцень ложкаў, а нават тысяч, з якого я сюды прыехаў і спяшаўся і спазніўся там вельмі. І гэта былі звычайна дзе-то так на 12, на 20 пацыентаў, правда. Найчасцей гэта былі пацыенты хранічных. Это можна было параўнаць да цяперашніх нашых хоспісаў, правда. Больш гэта было падобнае да такое, што гэта людзі, которые хворыя з абмежаванымі магчымасцямі, которые не маглі ўжо, можа, самотныя, можа, якія паводле іншых нейкіх прычынаў не мог імі хто апекавацца дома у іх, і тады яны маглі прабываць у гэтых такіх шпіталях. Вядома, там нейкія лекі былі, але то 17, 18, першая палова 19 стагоддзя, калі існаваў наш ордэн на Беларусі, ну то там лекі былі такія, ну, до падставы. Вельмі шмат было таксама травалячэння, так, которое потым павандравала ў Польшу, і мы, між іншым, таксама, можна сказаць, знакамітыя яшчэ данядаўна ў Польшчы былі з таго, што нейкія розныя траўкі баніфрацкія можна было купляць і лячыцца. А чаму цяпер не? Наколькі калі я была 2 гады ў Польшы, меня там бабуля моя адправіла толькі да баніфратраў і толькі гэтую мазь, толькі гэту, ніякую іншую. Цяпер таксама ёсць нашы аптэкі і ў Варшаве, і ў Лодзі, у Кракаве, Цешыне, але гэта камуністычны час у Польшчы, гэта было больш, як бы на гэтым канцэнтраваліся браты, таму што не было магчымасці
займацца сваімі ўласнымі шпіталямі, сваімі дамамі апекі, ўсё было нацыяналізавана. Таму больш пераключыліся, і гэта як бы зрабілася дамінуючым у нашым такім знешняй такой дзейнасці, праўда, такім. Але цяпер, калі ўжо маем шмат іншых цэнтраў і іншых спраў, ну то гэта аптэкі больш так ужо заміраюць, можна сказаць. Ну, гэта ўвогуле такі вельмі складаны і эканамічны фактар, і розныя і прадпісанні Уніі Еўрапейскай, праўда, гэта ўсё вельмі складаны тэмат, который можна на цыкл праграмаў зрабіць, у кожным скарачаючы, каб я знову не заплыў куды далёка. Ну, цяпер змniejszaецца як бы удзел братоў нават, я думаю, што засталося можа 3 ці 4 братоў, которые яшчэ займаюцца травалячэннем, але як я кажу, гэта ўжо як бы абмяжоўваецца ў нашай дзейнасці, а на першае месца выходзіць, думаю, што ў Польшчы выходзіць на першае месца шпіталі і дамы апекі. Бо ёсць асобныя, так, правда? Ну, у нас яшчэ мы чакаем у будучыні, так? Але ў Польшы, у такіх краінах, там, дзе больш ёсць магчымасцях, так, то тады вы маеце свае асабістыя там шпіталі, так? І такі дома, Так, ну, ёсць магчымасць, правда, у заходняй Еўропе, ну, не ў заходняй, увогуле, ў Еўропе ёсць магчымасць, каб прыватныя шпіталі функцыянавалі, заключаючы дамову з дзяржавай, і тады пацыенты лечацца сумленна, нават не заўважаць гэта, ці это дзяржаўны шпіталь, ці до нашага шпіталя, дзе я прыехаў у Беларусь цяпер з Катавіц, там займаемся такім даволі сярэднім шпіталем на больш чым 200 ложкаў, і там нармальна прыязджаюць хуткія дапамогі, пацыенты звяртаюцца да прыёмнага аддзялення, і ўсе, хто мае страхоўку, як бы яны лечацца таксама, як ва ўсіх дзяржаўных установах у Польшчы, бясплатна, правда, і такую маем магчымасць. Вернемся ўсё ж такі на гэту нашу Беларусь. Так. Вось мы там пабывалі там уже ў тых гарадах, там, дзе вы працавалі. Так. Як так здарылася, што браты павінны былі выехаць? Ці гэта вось былі гэтыя камуністычныя часы так стандартна? Ці гэта было яшчэ раней, бо гэта ўжо касата ордэнаў суме на Беларусі, увогуле на ўсей у расійскай імперыі. Яна, вядома, пачалася пасля паўстанняў, пасля 1830-31 гадоў паўстання. Большасць кляштараў нашых было, власна, тады закрыта. І думаю, што кляштары замыкаліся, і, правда, тых братоў рэшткаў вывозілі з аднаго кляштара ў другі, і так аж яны памалютку вымерлі. І думаю, дзе-то у палове 19 стагоддзя, 1850 там 50 які-то год, усе нашы кляштары былі зачыненыя на тэрыторыі сучаснай Беларусі. На тэрыторыі Польшчы таксама захаваліся толькі кляштары ў Кракаве і ў Зэбжыдавіцах, яны былі на тэрыторыі Аўстра-Венгрыі, як бы яшчэ у Аўстра-Венгрыі не было нейкай такой вялікай прасвяду касцёла, і таму там гэтыя кляштары асталіся, і пазней адрадзілася польская правінцыя ў 1922 годзе, і таксама была спроба адрадзіць і кляштары, бо палова, як вядома, Беларусі была на тэрыторыі Польшчы міжваеннай. У Вільні быў кляштар адроджаны, который пасля вайны таксама быў зачынены. Брат Эмануэль, вось прайшло ўжо так больш за 100 гадоў, мне здаецца, і вось проба аднавіць гэтае жыццё тут, у Беларусі. І цяпер такое пытанне: колькі ў вас ці ёсць пакліканні з Беларусі, і колькі іх? Ну, я ёсць, таксама з Гродна, немножка ёсць. Пакліканне гэта таксама такая справа, ну, як я ўжо недзе казаў, не ведаю, ці тут, ці ў іншых месцы, і што, ну, это такая справа, пэўным сэнсе, дынамічная, правда, гэта не такі штамп, што Бог мне сказаў, я іду ўжо да смерці буду. Это пакліканне
ну, прыходзяць і адходзяць, ну, правда, нешта мы распазнаём і навяртаемся, як я казаў, праз усё жыццё. Было яшчэ некалькі як бы братоў, быў і таксама адзін брат па шлюбах вечных з нашых, з Гродна таксама, з Беларусі, ну, але ну, не кожны застаецца, правда, але думаю, што пасля, калі так глядзець, аналізаваць кандыдатаў, тых зацікаўленых, каб быць у нашым ордэне, ну, то, думаю, пасля распаду Савецкага Саюза, то увесь час былі нейкія такія, хтосьці даўжэй затрымліваўся ў нашым ордэне, хтосьці менш працяглы час быў з намі звязаны, але заўсёды было нейкі сігнал быў з Беларусі, што тут ёсць людзі зацікаўленыя нашым ордэнам. Ну, я думаю, што прысутнасць братоў тут дома на гэтай зямлі гэта больш шансаў, бо так вось мне вельмі цікава, якім чынам вы змаглі знайсці гэтых баніфратараў, якія ў нас увогуле тут не з'яўляюся, як адкрылі для сябе. Як сестра ўжо сказала, гэта кніжка. О, і я адна чытала. Прачытайце. Она, аднак, вельмі папулярна, і былі такія, я думаю, што ордэн, это яшчэ было вядома перад маім уступленнем у ордэн, і былі, вядома, такія, думаю, акцыі. А для мяне асабіста было так, што пра жыццё ў ордэне я пачаў думаць ўжо пасля таго, як паступіў у медыцынскі універсітэт у Мінску. Таму для мяне асабіста, ну, можа, это трошки такое было, такое, не ведаю, уже, ну, не вымушана, але такое пакліканне, што я хацелася мне споўчыць і тое, што я ўжо як бы напалову быў медыкам, лекарам, і тое, што я буду братам монахам, правда. Гэта такі быў. Ну, вось вы шукалі як-небудзь гэтую інфармацыю, як гэта спалучыць? Ну, па сутнасці, ну, так, у большасці дзесьці ніхто не забараняецца, так, займацца. Ну, як вы знайшлі гэтых баніфратараў? Я ніяк не магу разумець. Ну, прачыталі вы гэту кніжку, ну, добра, але гэта ж, ну, трэба якісьці кантакт мець, напісалі ім. Ну, кантакт такі, што напісаў ім. Потым яшчэ такі дыякан быў у чырвоным касцёле, который ён з Польшчы быў, ён ездзіў там у Варшаву і сказаў, што ёсць такі зацікаўлены баніфратарамі. Прыехаў некалькі разоў у Польшчу на рэкалекцыі па распазнаванню пакліканняў. Ну і так потым просто маё такое нараджэнне у сэнсе для ордэна, мае рашэнне, каб уступіць у ордэн, оно было так вельмі созревала працяглы час, правда, гэта не быў, гэта, я думаю, где-то так некалькі, думаю, што 3-4 курс медуніверсітэта тады ўжо я так задумаўся пра баніфратараў, а таксама думаў пра іншыя ордэны, правда, і пра капуцынаў, пра езуітаў, пра дамініканаў, туды-сюды, думаў і так прыдумаў. Ну, чытаў, я шмат таксама чытаў, маё таксама навяртанне было, скажем так, навяртанне, ну, такі сімвалічны пункт адліку інтэнсіўнае рэлігійнае жыцця, то быў таксама даволі позні, і такі я быў неафітам яшчэ, і шмат чытаў. Таксама была такая энцыклапедія, можа, ведаеце, у Расіі каталіцкая энцыклапедія выдала 4 тамы, ці 5, не памятаю. І я так гартаў, бо так само люблю кніжкі з карцінкамі, там было карцінак. Я гартаю. О, баніфратары, ну, то прочитал, там, я, боже. Аккурат были в первом томе, правда, например, камельяне, которые так само, они были там где-то там, в другом томе, далее, а баніфраты были близко. На Б. Да, конечно, по алфавиту. Были близко, и не так сказать, тяжко нават так докладывать. Думаю, что Ян Божий, а в той книжце так само написано, что баніфратары, приди до нас. І то гэта і паступова так прыйшло. Ці была дзесьці такая свядомасць таго, што ідучы
ну, на сённяшні момант у польскую правінцыю, так, што будзеце служыць і застанецеся ў Польшы. Ну, бо не было такой вось упэўненасці, што вернецеся, і як з гэтым пагаджалася? Упэўненасці не было. І, як сказаць, ну, думаю, што вельмі шмат, ну, маем у некаторым, Бог дае такую, думаю, ласку таксама, або так збудаваны чалавек, то я таксама так дакладна, хто ж зведае нашае нутро так дакладна, што маем нейкі такі перыяд вялікага энтузіязму, правда, што нам хо-хо, я там начытаўся тых кніжак такіх разных, што там скажуць табе траву маляваць на зелёна буду, скажуць нагамі дрэвы садзіць то буду, бо то імя Бога, ура, алелуя. Узровень аспірату пастуляту, все гэта праходзіць. І бо вядома, была такая свядомасць, што ну, не магу не вярнуцца, правда, у Беларусь. У сэнсе не вярнуцца, у сэнсе не вярнуцца як на пастаянную нейкую паслугу. Была, але тады, ну, тады так глядзеў вельмі так, ну, моцна, вушня нема ані жыда, ані габрэя, ані там грэка, а wszyscy jesteśmy там адныя у сям'і Езуса Хрыста. І, ну, было такое, было такі запал быў. І вядома, думаю, што ён таксама дапамог вельмі цяжкіх такіх момантаў, бо перажыць асабліва у час такой акліматызацыі, думаю, такого да польскага жыцця, да жыцця ў іншай краіны, да жыцця сярод, можна сказаць, іншых людзей, трошка з іншай ментальнасцю. Ну, гэта такое было. Калі мы будзем яшчэ так па цыферках крыху пабегаем, колькі агульна маеце дамоў, ну так прыблізна, але колькі братоў вось налічвае на сённяшні момант і па якіх так у свеце, у якіх частках свету, ну так плюс-мінус так, дзе вас так занесло, пані Фратраў? Наш ордэн, вядома, такі незвычайны, як ужо мы ведаем на пачатку, і нашыя асяродкі, цэнтры, асабліва на захадзе, дзе вельмі мала пакліканняў, могуць ужо в суме функцыянаваць без братоў. У Ірландыі, таму таксама вельмі цяжка падлічыць. Ёсць статыстычныя дадзеныя, толькі, вядома, не памятаю, кожны год яны публікуюцца. Братоў ёсць каля 1000 ва ўсім свеце. Каля 1000 працуем. Ну, гэта ордэн такі, который ўжо ад шмат вякоў, правда, ён распаўсюджваецца, пачкуецца па ўсім свеце, правда. Таму прысутнасць наша ёсць больш, чым у 50 краінах свету. А цэнтр асяродкаў, которые браты праводзяць, ну, іх ёсць таксама, ну, лік ужо пойдзе, думаю, на сотні. І што яшчэ было? Ну, з большага палічым за адказам. Каля 1000 братоў. То яшчэ пытанне, ці ваш асноўны галоўны дом, ён знаходзіцца ў Гранадзе, ці не? Не, наш галоўны дом знаходзіцца ў Рыме, бо, як я казаў, пэўны момант было две кангрэгацыі, была італьянская і іспанская. Іспанская кангрэгацыя ў пэўным моменце перастала ввогуле існаваць, і нават праз пэўны час амаль што не засталося бенефратораў у Іспаніі і ў Гранадзе, там, дзе ордэн паўстаў. Вядома, таксама ведаем гэту гісторыю з шматлікімі мучанікамі, правда, думаю, што дамініканак няма. Дамініканцы, напэўна, ёсць, бо такія часоў грамадзянскай вайны, правда, і таксама ёсць група бенефратскіх мучанікаў, там ужо каля 100 іх, которые абвешчаны бласлаўлёнымі. І у Гранаду браты, як бы, і ўвогуле ў Іспанію вярнуліся, дзякуючы такому італьянцу святому Бенедикту, нашаму бенефратору, который, як бы, адрадзіў нанова ордэн у Іспаніі. І тады ўжо паўстала, это адбылося ў 19 стагоддзі, і тады паўстала тая вымерла, можна сказаць, смерцю натуральная правінцыя іспанская, і тады ўжо аб'ядналіся бенефратары ў адзін ордэн. І цэнтр наш знаходзіцца ў Рыме.
у ватыканскай, напрыклад, той самай аптэцы працуюць, не працуюць, нават гэта ватыканская аптэка, яна як бы ёй займаюцца баніфратары, правда. Адзін з нашых баніфратараў таксама працуе у гэтай медычнай службе, которая займаецца апекаю і Бенедыкта XVI, і ўвогуле як бы арганізацыя медыцынскай службы у Ватыкане, а курыя таксама у Рыме. Ці к паніфратам могуць прыйсці толькі ты, у каго ёсць медычная адукацыя, і ці 100% яны, калі ўжо прыйдуць, павінны быць медыкамі? Ці толькі вось гэта вось тыя, хто там крові не баіцца, могуць прыйсці да вас? Як я ўжо казаў, што наша харызма, она больш шырокая, чым толькі такая медыцына, шпітальніцтва. Таму прыйсці то ўвогуле могуць пасля заканчэння сярэдняй школы, правда. Можна прыйсці без ніякай адукацыі, як і да кожнага іншага ордэна, правда. А потом уже атрымліваем адукацыю. Баніфратры цяпер асабліва нашых, калі ёсць уже такія магчымасці, стараемся, каб большасць нашых братоў, калі не ўсе, мелі нейкае дачыненне працы, апекі над людзьмі патрабуючымі. У Польшчы, можна сказаць, таму чаму кажу заўсёды пра Польшчу, бо там жыў каля 15 гадоў, то больш ведаю гэтыя умовы. То сярод маладых братоў, которые уже прыйшлі пасля падзення гэтай камуністычнай сістэмы, то ёсць медбраты, ёсць апекуны медыцынскія, аптэкары, ёсць такія сацыяльныя тэрапеўты заінчавыя, это значит такія, которые займаюцца з асобамі з абмежаванымі магчымасцямі, правда. Нешта там з імі там малююць, рысуюць, там, так што краві няма. Без крыві там абысціся. Заўсёды раней ці пазней, так, у гэтай кангрэгацыі будзе заўсёды накіравана такое служэнне людзям вось менавіта ў такой сферы медычнай, блізкай, вось усё роўна там якось апекай, ці ўсё роўна гэта будзе блізка да людзей. Як сёння ішоў на гэту праграму, так у нас мне таксама стрэльнула такая думка у галаве. Ты ж ішоў, проста думаў пра гэта. Мчаўся. Поверьте, мчался. Что вельмі так символично, что мы сегодня успоминаем Святую Марту, правда. Можно сказать, что наш орден это такая частка Марты. У тым ёсць ордены такие Мария, которая там слухала слово Божие и там разважала и молилась, а мы больше такую представляем в нашым касцёле Марту, правда. Гэта дапамога ў патрэбах таксама цялесных, бо як бы мы не хацелі высока ўздымацца ў неба, але таксама пакуль што мы на зямлі, гэтыя целы нам Богам дадзеныя, і таксама наша задача, каб дапамагаць бліжнім і ў патрэбах цялесных. А вядома, праз гэта таксама і імкнуцца трапіць да душы чалавечай, але... Брат Эмануэль, ці не будзе гэта таямніцай, каб даведацца, дзе вы працуеце? А тут так усе моцна захварэюць і будуць ведаць, куды ехаць у бальніцу. Толькі такога врача. У мяне быў вялікі перапынак у выканыванні у працы тут на Беларусі. Правда, я працаваў у Польшчы. Беларускае заканадаўства не прадугледжвае як бы пераемнасці. І таму я цяпер як бы знову вучуся, пачынаю тое, што калісьці ўжо рабіў. Я цяпер працую як інтэрн, гэта значыць лекар, который першы год пасля заканчэння універсітэту таксама так працуюць, і у паліклініцы такой. А якой паліклініцы? Таямніца. 9-й паліклініцы. Нават мне адно ксяндза там калісьці сустрэў, так што это ўжо такая напалова таямніца. Уже і так разнеслі. А яшчэ вось, можа так, бо ўсё ж такі
скажу так, што дамініканку амаль так 99% заўсёды ўбачыць у белым, а брата Баніфратра не заўсёды ў белым, так? А тут спецыяльна прыйшлі сюды ў белым, каб паказаць, што таксама бываем мы ў белым. У белым там, дзе у тых краінах, дзе яшчэ ёсць магчымасць і жаданне братоў, правда, працаваць з хворымі ў хабітах, то звычайна да працы з хворымі мы апранаемся ў белы хабіт, а паўсядзённа так на малітвы на імшу ідзём у чорным хабіце. З тым, што ў Афрыцы, напрыклад, у іншых такіх цёплых краінах, там В'етнам, які-небудзь дзе-то там в Азіі, здараецца, што браты ўвогуле ходзяць у белым хабіце таксама на імшу. Правда. Апошняе ўжо пытанне, но ўжо вельмі моцна паджимаць час, але ўсё ж такі хачу яшчэ запытацца, як вось распланавана, скажем, жыццё Марфы ў двух косцях, у сэнсе, як ваше малітоўнае жыццё выглядае, калі маеце так шмат паслугі? Ну, это залежыць ад канкрэтнага дому, ад канвенту. Стараемся, каб былі супольныя малітвы у братоў, каб не згубіць гэта важнае таксама будаванне супольнасці брацкай, которая опирается и на молитве. У нашым тут супольнасці мінскай мы амаль што заўсёды ютрань у нас супольная, правда. Нешпары, на жаль, не заўсёды ўдаецца разам, бо адзін з братоў таксама масажыст, ён працуе часам до 20-й гадзіны, правда, у залежнасці ад змены ўсё. Ну і імша, імша таксама у нас няма свайго каплана, то мы стараемся па меры магчымасці кожны дзень удзельнічаць у святой імшы, толькі ўжо ідзём да касцёла, каждый сабе глядзець па графіку, который касцёл яму больш пасуе. Ну, вядома, вельмі важна таксама разважанне духоўнае, правда, трэба гэты час таксама на пасілак духоўны, каб не страціць у гэтым такой бегатніне, такім руху пастаянным, правда, у клопатах гэтага свету не страціць такого найважнейшае, правда, увогуле, чаго мы прыйшлі ў гэты ордэн, правда, каб памятаць, што найважнейшае збавіць душу сваю перадусім. Бо і так, што ж нам за карысць, калі нават вылечым усіх хворых на ковід ва ўсім Мінску, а душу сваю занядбаем. Шчыра дзякую за вельмі цікавую размову і маю надзею, што там закараніцеся тут на нашай зямлі, таму што я думаю, што такая паслуга міласэрнасці вельмі патрэбная. Так, бо моя сястра з маёй супольніцай таксама працуюць у паліклініцы і ведаю, наколькі гэта важна, калі гэта тут, на нашай зямлі, працуюць хтосьці з такіх асобаў. І маю надзею, што наступным разам, калі мы тут сустрэнемся ў студыі пра Баніфратра, тут уже будзе бітком забіты наша студыя. Будзем сустракацца з новымі, няхай гэтая паслуга пладаносіць у новых пакліканнях тут з нашай зямлі. А ўсе, хто зацікаўлены, шукайце брата у чорным, а на працу ў белым. Пахвалёны Jesús Христос. Дзякуй вялікі. Пакінулі ўсё і пайшлі за ім. Манаства на Беларусі.